Вітаю! Гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Яшчэ адзін смяротны прысуд вынеслі ў Беларусі. Найвышэйшую меру пакарання атрымаў жыхар Слуцку Александр Таратута. Ён забіў свайго 3-гадовага сына. Беларусь застаецца адзінаю краіну ў Еўропі, дзе існуе смяротнае пакаранне праз расстрэл. Жонку Александра Анастасію суд прыгаварыў да 25 гадоў калоніі. Гэта максімальны турэмны тэрмін для жанчын у Беларусі. Суд прызнаў Анастасію Александра вінаватымі ў забойстве і катаванні маленькага Сямёна. Паводле следства дзіцё рэгулярна збівалі, прымушалі спаць голым на падлозе, апускалі галавой вядро з вадою. Маленькі хлопчык часцяком галадаваў. Паводле сукамерніцаў Анастасіі, яна неаднойчы звярталася ў міліцыю за гвалт мужа ў дачыненні дзіцяці. Аднак мужчына атрымліваў толькі штрафы, а работнікі сацыяльных службаў раілі захаваць сям'ю. У Беларусі хочуць зрабіць больш жорсткім пакаранне за ўхіленне ад вайсковай службы. Адпаведны законапраект апублікавалі на нацыянальным прававым партале. У выпадку прыняцця паправак тым, хто паспрабуе пазбегчы арміі, будзе пагражаць не 2, а 3 гады пазбаўлення волі альбо хіміі. Падвысіць штрафы. За неяўку на набор у войска трэба будзе заплаціць ад 10 да 30 базавых велічыняў, цяпер жа да 5 базавых. Падвысіць штраф за парушэнне абавязкаў, звязаных з вайсковым улікам, з 3 да 25 базавых велічыняў. У Міністэрстве замежных справаў Беларусі растлумачылі, чаму не могуць эвакуяваць нашых суграмадзянаў з Ізраілю. Паводле кіраўніка ведамства Сергея Алейніка, гэта немагчыма ў выніку санкцыі ЗША ў дачыненні Беларусі. Раней паведамлялася, што ў пасольства Беларусі ў Ізраілю звярнулася 150 беларусаў. Паводле апошніх звестак МЗС Ізраілю, у выніку нападу Хамасу на краіну загінула 218 замежнікаў, з іх двое беларусаў. Паліцыя затрымала каля 300 чалавек, якія ўварваліся ў Капітолій ЗША падчас прапалестынскай дэманстрацыі. Пра гэта паведаміла мясцовая паліцыя. Паводле ведамства дэманстрантаў папярэдзілі пра неабходнасць спыніць іхнае дзеянне. Пасля таго, як яны не падпарадкаваліся, пачаліся затрыманні. Акцыю пратэсту зладзіла арганізацыя «Габрэйскі голас за мір» з нагоды візіту ў Ізраіль Джо Байдена. Актывісты абвінавацілі прэзідэнта ЗША ў карт-бланшы свайму саюзніку. Пратэстоўцы патрабавалі неадкладнага спынення агню ў сектары Газа і спынення вайскоў Ковай дапамогі Ізраілю. No more war. Ceasefire is what we're calling for. Яшчэ адзін год калоніі строгага рэжыму атрымаў Зміцер Дашкевіч. Вырак былому старшыні маладога фронта вынеслі ў судзе Барысаўскага раёну. Дашкевіча прызналі вінаватым у злосным непадпарадкаванні адміністрацыі папраўчай установы. У Беларусі выявілі адзёру ўпершыню з 2021 года. Больш за 30% выпадкаў завезлі з Расіі. Дакладнай колькасці хворых у Мінздароўя не называюць. Хваробу выявілі ўва ўсіх вобласцях, акрамя Берасцейскай. Большасць пацыентаў старэйшыя за 18 гадоў. Паводле ведамства, цяпер ачагі захворвання лакалізавалі і ліквідавалі. 50-гадовая бабруйчанка не дала рады з кіраваннем і наехала на працаўніка аўтамыйні. Відэа здарэння апублікавала дзяржаўтаінспекцыя. На кадрах відаць, як працаўнік аўтамыйні спрабуе дапамагчы загнаць машыну ў памяшканне. Аднак у той момант, калі мужчына паказаў кіроўцы знак «Стоп», тая націснула на газ. У выніку чаго «Хонда» збіла працаўніка аўтамыйні і прыціснула яго да сцяны. З цяжкімі цялеснымі пашкоджаннямі яго шпіталізавалі. У Мінску раздадуць бясплатныя праязныя на грамадскі транспарт. Паводле Мінсктрансу гаворка ідзе пра 300 тысяч ільготных картак. Іх атрымаюць навучэнцы першага і другога курсу каледжу, людзі з інваліднасцю і ветэраны. Раней з пачаткам навучальнага года праезд зрабілі бясплатным для школьнікаў. Уладальнікі бескантактавай праязной карты таксама павінны мець пры сабе дакумент, які пацвярджаў права на льготу. У Мінсктрансу адзначаюць, што праект дапаможа ацаніць нагрузку на грамадскі транспарт сталіцы і памер бюджэтных сродкаў, якія можна запланаваць на субсідыі. Жыхар Берасці, які вырасціў вялікі гарбуз, запісаў відэазварот да мясцовых уладаў. У ім мужчына просіць арганізаваць транспартаванне агародніны на гарадскі кірмаш. Вот такой вот плод у нас вырос на участке. Тыква весит около 500 кг. Сейчас мы точно замеряем и узнаем точный вес. Но это, в принципе, видеообращение, обращение для города Бреста, для руководства города Бреста, для того, чтобы, если есть такая возможность, ее перевезли на ярмарку и показали всем жителям города Бреста. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.